Самыя важныя словы, якія далі імпульс усяму. На пачатку было Слова, і Слова было ў Бога, і Богам было Слова. Яно было ў Бога на пачатку. Усё праз Яго сталася, і без Яго нічога не сталася з таго, што сталася. У Ім было жыццё, і жыццё было святлом людзей, а святло свеціць у цемры, і цемра не агарнула яго. У свеце было Слова, і свет праз яго стаўся, але свет не пазнаў яго. Да сваіх прыйшло, і свае не прынялі яго. А тым, хто прыняў яго, дало ўладу стаць Божымі дзецьмі, тым, хто верыць у імя Яго, хто не ад крыві, не ад жадання цела, але і не ад жадання мужа, але ад Бога нарадзіўся. Слова сталася целам і пасялілася між намі, і ўбачылі мы славу Ягоную, славу, якую мае ад Айца адзінародную, поўную ласкі і праўды. Закон быў дадзены праз Майсея, а ласка і праўда сталіся праз Ісуса Хрыста. Бога ніхто ніколі не бачыў. Адзінародны Бог, які ва ўлоне Айца, Ён адкрыў. Я думаю, гэтыя вялікія словы, біблейскія словы з Евангелія паводле святога Яна, ведае кожны адукаваны чалавек. Некаторыя вераць усёй душой і ўсім разуменнем, некаторыя проста ведаюць. Выбар тут і цяпер у кожнага. Але мы з вамі сёння пераносімся ў эпоху, у якой людзі, і асабліва нашы героі, нашы сённяшнія героі, без сумнення верылі, без сумнення ведалі, але і верылі ў сказаныя словы. Для іх слова, увасобленае ў Ісусе Хрысце, было абсалютным і творцам, і збаўцам. І безумоўна, што для нашых сённяшніх герояў, для Марціна Лютэра і Францішка Скарыны, гэтыя словы былі галоўным імпульсам іх дзейнасці, іх творчасці, іх жыцця. І вось сёння мы з вамі паразважаем пра гэта з дапамогай геніяльнай музыкі той эпохі, эпохі Рэнесанса і Рэфармацыі, і наступных эпох, самых гениальных, самых ярких проявлений музыки, которая атрымала невероятный импульс, уплыў вось таго самага слова. І акрамя музыкі, нам дапаможа ў нашым разважанні адзін выдатны чалавек. Гэта адзін у Беларусі носьбіт такога навуковага звання, як доктар сакральнай тэалогіі Ірына Дубянецкая. Яе і запрашаю на гэту сцэну. Добры вечар. Анахэ эн хо логос, кай хо логос эн прос тон Θεόν, кай Θεός эн хо логос. На пачатку было Слова, Слова было з Богам, і Богам было Слова. Вось так пачынае сваё Евангелле Ян, і вось так мы хочам пачаць 2017 год, надзвычайны год для беларускай культуры, год, у якім сярод велізарнага збегу юбілеяў ёсць адзін, які можа нас усіх аб'яднаць, натхніць, закрыліць. Это 500-годдзе Скарынавага учынку, Скарынавай дзеі. 6 жніўня 1517 году, у дзень перамянення Гасподняга, Францішак. Абвясціў перамяненне для сваёй краіны. Ён даў сваім людзям друкаваную кнігу і тым самым улучыў краіну ў асноўныя верлівыя змены цывілізацыйных рухаў у Еўропе. Але больш за тое, гэтай кнігою была Біблія. Адзіны асноўны аб'яднаўчы тэкст заходняй цывілізацыі. Ён зрабіў яе на мове, набліжанай да народнай мовы. І гэтым самым ён паставіў сваю культуру наперадзе гэтых самых цывілізацыйных зрухаў. Тое, што зрабіў Скарына, зусім не было тады яшчэ звычайна. Але ў тым самым 1517 годзе Марцін Лютэр у нямецкім Віценбергу 31 кастрычніка абвясціў сваё перамяненне. Ён апублікаваў свае славутыя 95 тэзісаў, і з гэтага моманту распачаўся працэс еўрапейскай царкоўнай рэфармацыі, якой было наканавана назаўсёды мадэрнізаваць, змяніць Еўропу, а за ёю і шырэйшы свет. Але пераклады Бібліі тады яшчэ амаль не рабіліся. Калі Скарына пачаў гэтую працу, пераклады былі толькі на італьянскай мове, на нямецкай і на чэшскай. Пераклады не рабіліся яшчэ доўга, яшчэ гадоў праз 20 пасля таго, як Скарына пачынае сваю перакладчыцкую працу. Першы перакладчык Бібліі на англійскую мову Уільям Тындэйл быў спалены жыўцом за свае рэфармацыйныя пагляды, у тым ліку за ідэю даць Біблію на народнай мове. Скарына пачаў сваю дзею ў чэшскай Празе. Гэта было магчыма таму, што у Чэхіі рэфармацыя пачалася больш як за 100 гадоў раней, чым у астатняй Еўропе. Дзякуючы вялікаму мысляру і вялікаму грамадскаму, культурнаму, інтэлектуальнаму і рэлігійнаму дзеячу Яну Гусу. Пасля гэтай падзеі сапраўды перавярнуліся ў Еўропу. І ўсё, што адбывалася у пазнейшыя часы, адбывалася дзякуючы таму, што распачалося вось дзесьці вось у гэтым часе. І Францішак Скарына аказваецца на пачатку гэтага руху. Мы прысвячаем наш канцэрт Францішку Скарыну, Марціну Лютэру, вот этому беларускаму перамяненню і рэфармацыі, якая адбывалася ў Еўропе. І пачнем мы наш канцэрт харалам Яна Гуса.